ЗША спрабуюць дамовіцца з Лукашэнкам наконт вызвалення вялікай колькасці палітвязняў наўзамен за аслабленне санкцыяў супраць беларускага калію і банкаў. Гэтак сцвярджае выданне «Нью-Йорк Таймс», якое расказала пра візіт у Менск намешніка-памочніка дзяржсакратара ЗША ў справах усходняй Еўропы. Паводле суразмоўцаў выдання, Злучаныя Штаты хочуць здаць Лукашэнку, цытата, «перадых па-за арбітаю Расіі». Амерыканскі дыпламат сустракаўся як з узурпатарам, так і з кіраўніком КДБ Іванам Терцелем. Паводле крыніцы Белсату, зліў такой інфармацыі ў амерыканскае выданне можа быць спецаперацыяй расійскіх або звязаных з Масквою лукашэнкаўскіх спецслужбаў, якія спрабуюць перашкодзіць падпісанню дамоўленасцяў. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Вітаўт Сіўчык, запрашаю на аб'ектыў. Прэзідэнт Украіны хоча, каб Беларусь адарвалі ад Расіі. Лінія размежавання ад Уладзіміра Зяленскага. Моя прапанова – украінская ўсходняя мяжа, беларуская ўсходняя мяжа. Напад з Беларусі на краіны НАТО. Трывожнае папярэджанне на Мюнхенскай канферэнцыі. Гэтае пытанне 3 месяцаў, каб накапіць патэнцыял у 100-150 тысяч. Пагоня змагаецца за права ўдзельнічаць у польскіх спаборніцтвах. Клуб звяртаецца да беларусаў. Мы хочам, каб наша каманда фінансавалася праз беларускіх заўзятараў. Праграмная заява Уладзіміра Зяленскага. Раздзяляльная лінія бяспекі ў Еўропе мае прайсці па ўсходняй мяжы Беларусі. Пра гэта і не толькі гаварылі сёння на Мюнхенскай канферэнцыі па бяспецы. На месцы працуе карэспандэнт Белсату Сергей Пеляса. Сергей, вітаю і перадаю табе слова. Добрый вечер, Вітаўт. У Мюнхене скончваецца другі дзень міжнароднай канферэнцыі па бяспецы і другі дзень працы нашай беларускай дэлегацыі. Тут дэлегацыя дэмакратычных сілаў на чале са Святланай Ціхановскай, якая увесь час трымае беларускую праблематыку на самай высокім узроўні міжнароднай павесткі. Сёння таксама другі дзень запар, калі прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі гучна гаворыць пра Беларусь. Гэтыя сенсацыйныя заявы не скончыліся ўчора на прэсавай канферэнцыі, якая папярэднічала Мюнхенскаму форуму. Сёння Владзімір Зеленскі працягнуў з галоўнай сцэны Мюнхенскай канферэнцыі, і ён зноў паўтарыў больш разгорнута свае заявы пра рызыку перакідання вялікай групоўкі расійскіх войскаў сёлета на тэрыторыю Беларусі, якая магла пагражаць не толькі Украіне, але дзяржавам НАТО. І таксама Владзімір Зеленскі пад канец свайго выступа, які шмат разоў перарывалі авацыямі з залі, Зеленскі заявіў пра тое, што па ўсходняй мяжы Беларусі, то бок па мяжы Беларусі і Расіі павінна праходзіць мяжа ў будучыні. Прапаную паслухаць, як прагучала заява прэзідэнта Украіны. У пэўны момант будзе мяжа паміж вайною і мірам. Дзе пройдзе гэтая мяжа і наколькі моцная яна будзе, залежыць ад нас. Моя прапанова – украінская ўсходняя мяжа, беларуская ўсходняя мяжа, усходнія межы дзяржаваў Балтыі, усходняя мяжа Фінляндыі. Гэта найбяспечнейшая лінія бяспекі для ўсіх нас у Еўропе, бо гэта лінія міжнароднага права. Гэтая заява Владзіміра Зеленскага рэвалюцыйная. Мы памятаем, як у першыя гады вайны беларуская праблематыка для украінскага кіраўніцтва не была прыярытэтнай, а цяпер вось ужо 2 дні запар Владзімір Зеленскі гаворыць пра праблемы Беларусі. Ён гаворыць пра тое, што будзе агучваць рызыкі, звязаныя з размяшчэннем расійскіх сілаў у Беларусі у размове з Дональдам Трампам у бліжэйшым часе. Мне здаецца, што гэтая заява, яна першая у шэрагу размоваў, якія будуць тычыцца міру паміж Украінай і Расіяй, і падчас перамоваў, звязаных са спыненнем расійскай агрэсіі, пытанне Беларусі будзе ўздымацца, і ўздымацца яно будзе не толькі амерыканскім, але і украінскім бокам. І гэта, я спадзяюся, дае нам надзею на тое, што Беларусь застанецца часткаю
дакладней вернется і застанецца часткаю вольнага свету. Сёння таксама ў Мюнхене адбывалася акцыя пратэсту, дакладней акцыя падтрымкі Украіны у цэнтры горада побач з будынкам, дзе праходзіла канферэнцыя па бяспецы, сабраліся украінцы, грузіны, немцы, натуральна, і таксама сярод дэманстрантаў, якія выказвалі сваю падтрымку ў Украіне, былі і беларусы, і мы запыталі адну з беларусак, якая далучылася да акцыі падтрымкі Украіны, што яна думае пра сённяшнюю і ўчорашнюю заяву Владимира Зеленскага, звязаную з Беларусью. Калі ласка, заява беларускі, якая сёння ўдзельнічала ў акцыі падтрымкі Украіны. Мне вельмі цешыць, што прэзідэнт Зеленскі ўсё больш пра гэта кажа, таму што так было не заўсёды, як вы ведаеце. Беларусь не мела вялікай вагі, не іграла вялікай ролі на пачатку вайны і на выступах прэзідэнта Зеленскага. Безумоўна, Беларусь і інтарэсы Беларусі мусяць быць улічаныя ў размовах пра бяспеку Еўропы. Гэта вельмі важна, што беларускі бело-чырвона-белы сцяг сёння, так як і апошні некалькі год, быў сярод украінскіх сцягоў, сцягоў еўразвязу, грузінскіх ды іншых сцягоў, усіх тых людзей, якія падтрымліваюць змаганне украінцаў за волю. А сённяшні дзень скончыцца на Мюнхенскай канферэнцыі літаральна ў бліжэйшую гадзіну вялікай дыскусіі прадстаўніка прэзідэнта США Дональда Трампа па справах Украіны Кіта Келага з удзелам міністра замежных справаў Польши Радослава Сікорскага. І заўтра мы падсумуем усе 3 дні канферэнцыі у выданні студыя Белсата увечары. Вітаўт. Сергей, дзякуй вялікі за гэтую інфармацыю. З намі на сувязі з Мюнхену быў Сергей Пеляса. І ў працяг тэмы. Расія рыхтуе войска для размяшчэння ў Беларусі. І мэтай для іх можа быць зусім не Украіна. Уладзімір Зеленскі паўтарыў свае ўчорашнія словы ўжо са сцэны Мюнхенскай канферэнцыі і прапанаваў вырашэння для гэтай пагрозы. Антон Бяздольны. Расія ўжо сёлета можа размясціць да 15 дывізіяў у Беларусі. Пра гэта падчас выступу на Мюнхенскай канферэнцыі заявіў прэзідэнт Украіны. З ягонай інфармацыі ў нашай краіне плануецца сканцэнтраваць 100-150 тысячаў асабовага складу. Гэтыя сілы ў Беларусі для нападу на Украіну? Магчыма, а магчыма не. Магчыма, яны для вас. Дазвольце нагадаю, Беларусь мяжуе з 3 краінамі НАТО. Яна стала плацдармам для расійскіх вайсковых аперацыяў. Са словаў Пуціна і Лукашэнкі, Беларусь прыняла забароненую зброю, ракеты з сярэдняй далёкасці і нават ядравую зброю. Пуцін наўпрост разглядае Беларусь як рэгіён Расіі. Упершыню украінскі прэзідэнт загаварыў пра размяшчэнне расійскага войска ў Беларусі на пачатку лютага. Напярэдадні Мюнхенскай канферэнцыі ён таксама завяраў, што будзе абмяркоўваць Беларусь на будучай сустрэчы з Дональдам Трампам. Магчыма, што Зеленскі сапраўды тут нагнятае сітуацыю, але тое, што ён спрабуе выцягнуць беларускае пытанне на некі такі важны міжнародны ўзровень, на ўзровень перамоваў з США, мне падаецца, гэта вельмі важна. Пра тое, што Расія размесціць кантынгент у Беларусі, стала вядома яшчэ летась. Тады было абвешчана пра вучэнне «Захад-2025». Іх запланавалі на верасень. Аднак, паводле інфармацыі памочніка міністра абароны Валерыя Равенкі, з расійскага боку прымуць удзел больш за 13 тысяч вайскоўцаў. Калі будзе так званае замірэнне, калі інтэнсіўнасць баявых дзеянняў будзе зменшаная, вядома, у Расіі ёсць магчымасці перадыслакацыі сілаў у Беларусь. Акрамя таго, у выпадку замірэння Расія не будзе несці страты. Больш за тое, што месяц яны могуць сабе дазволіць 30-35 тысяч мабілізаваных, то бок гэтае пытанне 3 месяцаў, каб накапіць патэнцыял у 100-150 тысячаў. У чацвер кіраўнік Беларускага савету бяспекі Александр Вальфовіч абвінаваціў калектыўны захад у нагнятанні сітуацыі вакол вучэнняў. Каментуючы правядзенне правярання боегатоўнасці на вопыце вайны ва ўкраіне, Вальфовіч заверыў, што будучыя вучэнні планавыя і нічога надзвычайнага ў іх няма. Антон Бяздольны, Белсат. Рэжым працягвае тэрор супраць грамадзянаў. З пачатку году па вяртанні ў краіну затрымалі ўжо некалькі дзясяткаў беларусаў. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» з аднаго рэйсавага аўтобуса з Літвы ці Польшчы могуць зняць адразу некалькі чалавек. Так, на пачатку лютага стала вядома, што ў адным аўтобусе затрымалі адразу 6 асобаў.
Прычынай затрымання могуць стацца рэпосты і падпіскі ў сацыяльных сетках, прызнаных рэжымам экстрэмісцкімі. Цікавяць гэтак званых сілавікоў таксама фота пратэстаў у воблачным сховішчы, данаты, гісторыя пошуку ў браўзерах. Апроч таго, паводле праваабаронцаў, пад дадатковыя правяранні на мяжы трапляюць асобы, якіх раней затрымлівалі на акцыях пратэсту, і тыя, хто трапіў у базу, цытата, без парадкі, і хто даўно не жыве ў Беларусі. Найчасцей людзей, якіх затрымалі ў пункце пропуску, судзяць за нібыта распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Часам гэтак званыя сілавікі затрымліваюць падарожнікаў дома праз некалькі дзён пасля вяртання. Таксама нядаўна Байсол паведамляў пра ўзмоцненае правяранне на мяжы пры выездзе з краіны. Сёння гадавіна вываду савецкіх войскаў з Афганістану. 15 лютага 1989 года апошні жаўнер Савецкага Саюзу пакінуў гэтую азіяцкую краіну. Такім чынам завяршылася вайна, на якой паводле афіцыйных звестак загінулі больш за 700 нарадзінцаў у Беларусі. Цягам 10 гадоў баявых дзеянняў, пачынаючы з 1979-га, Масква намагалася ўсталяваць стабільны прасавецкі ўрад у Кабуле. У выніку ж мэта не была дасягнутая, а савецкі рэжым аслабеў. У Беларусі дата 15 лютага лічыцца днём памяці воінаў, якія загінулі падчас баявых дзеянняў афганскай вайны. У Менску ахвярам прысвечаны мемарыял з каплічкаю «Востраў слёз». Агулам у афганскай вайне бралі ўдзел амаль 30 тысячаў нашых землякоў. Святлана Алексеевич напісала пра іх дакументальна-мастацкую кнігу «Цынкавыя хлопчыкі». Сярод ветэранаў афганцаў асуджаны на 25 гадоў строгага рэжыму палітзняволены Мікалай Аўтуховіч і памерлы ў турме палітвязень, мастак Алесь Пушкін. У Вільні праходзіць фестываль «Вершы на асфальце». На імпрэзе прэзентавалі кнігі вершаў «Горад на гары». Гэта анталогія сучаснай літоўскай паэзіі, перакладзеная на беларускую мову. Да нядзелі на пляцоўцы фестывалю ў клубе «Павільёнас» можна набыць беларускія кнігі. Падрабязней пра фэст у матэрыяле Ірыны Дарафейчук. Кіну, рыну, пакіну, гэты дом на гары, горкі дыму, спаміну, хай развеюць вятры. Гэты верш Міхася Стральцова, прачытаны Андрэем Хадановічам, з новаю сілаю гучыць сёння для шмат каго з наведнікаў і ўдзельнікаў фестывалю «Вершы на асфальце». Імпрэза ладзіцца ўжо 13 раз, а з 2021 за межамі Беларусі. Мы пераадольваем межы, мы з усіх месцаў, дзе ёсць раскіданыя па свеце, збіраемся ў Вільні, збіраемся ў 4-й раз, бо ў сённяшняй Беларусі, на жаль, немагчымы міжнародны фестываль паэзіі, незалежнай паэзіі. Сёння ў асноўны дзень фэсту адбыліся прэзентацыі новых кніг, музычныя імпрэзы ды сустрэчы творцаў з чытачамі. У нас у асноўным дыскусіі пра кнігі, якія выйшлі цяпер, значыцца, ў 24-м годзе. Вось, мы стараемся прывесці аўтараў, паказаць іх людзям, каб яны пачыталі тэксты, каб іх кнігі купілі чытачы. Лаўрэатам жа прэміі патрона фэсту Міхася Стральцова стаўся сёлета ініцыятар серыі «Беларускі кнігазбор», паэт і перакладнік Кастусь Цвірка. Дзяда Міцкевіча – гэта тыя рэчы, якія павінны быць на беларускай мове. Дзякуючы Кастусю Цвірку яны ёсць. Вандроўкі па Мінску і былых ваколіцах саракоўнікі ён пераклаў з польскай мовы. Это таксама вельмі крутыя тэксты 19 стагоддзя, якія менавіта пра Беларусь напісаны. І дзякуючы Цвірку яны ёсць. 13-й фестываль «Вершы на асфальце» зарганізавалі Міжнародны саюз беларускіх пісьменнікаў, беларускі ПЭН, звязы пісьменнікаў Швецыі і Літвы, штотыднёвік беларусаў Польшчы «Ніва». Калі будзе беларускае слова, то будзе нам і выжываць нам, як тым, хто верыць у яго, і тым, хто верыць у будучыню на ўсёй Беларусі. Працягнецца імпрэза да нядзелі. Ірына Дарафейчук, Белсад. Беларускі футбол у эміграцыі. Каманда «Пагоня Варшава» змагаецца не толькі за перамогі на полі, але і за права ўдзельнічаць у афіцыйных спаборніцтвах Польшчы. Аднак рэгламент патрабуе ад яе немагчымага – абмежаваць колькасць беларускіх гульцоў. Ці можа «Пагоня» разлічваць на змякчэнне правілаў? На гульні каманды пабываў Руслан Ігнатовіч.
Беларуская футбольная каманда «Пагоня Варшава» працягвае барацьбу за ўдзел у афіцыйных спаборніцтвах Польшы. Гэта можа стаць унікальнай сітуацыяй. Беларусы, якія апынуліся за межамі радзімы, спрабуюць не толькі захаваць футбол у сваім жыцці, але і даказаць права гуляць на роўных з мясцовымі дружынамі. Сёння «Пагоня» правяла спарынг супраць аднаго з самых вядомых варшаўскіх клубаў – «Вешла». Гэты клуб быў створаны ў 2018 годзе і штогод прабіваецца вышэй у польскай футбольнай сістэме. Цяпер ён гуляе ў 4-й лізе, тады як «Пагоня» спрабуе трапіць у Б-клас, 9-й дывізіён. Гэта першы выпадак, калі беларуская каманда сустракаецца з настолькі статусным супернікам. У плане моцы, можна сказаць, гэта прафесійны клуб, і нам за гонар згуляць з такой камандай. З першых секундаў «Пагоня» вымушана сышла ў абарону. Вопыт «Вешло» даўся ў знакі. Для «Пагоні» гэты матч не толькі тэст на ўзровень гульні, але і магчымасць прыцягнуць да сябе ўвагу футбольных функцыянераў. «Пагоня» – гэта больш, чым проста каманда. Гэта ініцыятыва, якая аб'ядноўвае беларусаў у эміграцыі, дае ім пляцоўку для камунікацыі, захавання культуры і спорту. Мы хочам, каб наша каманда фінансавалася праз беларускіх заўзятараў, беларускія бізнесы за мяжой, каб мы фінансаваліся ў такі спосаб, што мы збіралі грошы ад людзей, якім гэтая задумка цікавая, якія падтрымліваюць нашу ініцыятыву. Выніковы лік 0-9, не на карысць беларускай каманды. Вельмі цяжка. Супернік моцны і вельмі цяжка гуляць супраць іх. Мы гуляем у больш высокай лізе, напэўна, гэта заўважна і на полі. Няма чаго ўтойваць, але мушу сказаць, што некалькі футбалістаў з беларускай каманды добра ўмеюць гуляць, але агулам яны адстаюць у фізічнай падрыхтаванасці, бо, магчыма, не трэнуюцца штодня. Паводле рэгламенту, у польскіх ніжэйшых дывізіёнах дзейнічае абмежаванне на колькасць замежных гульцоў. Для «Пагоні», якая складаецца выключна з беларусаў, гэта азначае фактычную забарону на ўдзел. Аднак клуб спрабуе пераканаць палякаў зрабіць выключэнне. Ці зверне футбольная федэрацыя ўвагу на сітуацыю «Пагоні», ці ўбачым мы гэтую каманду ў рэгулярным чэмпіянаце Польшы? Пытанне застаецца адкрытым. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Спадарства, калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся на наш YouTube-канал, стаўце ўпадабанні і каментуйце. Яшчэ больш навінаў можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Таксама зазірайце на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. А ўжо зараз агляд найцікавейшых публікацыяў з нашых інтэрнэт-рэдакцыяў. Запрашаю на Белсат онлайн. Засцярогі наконт магчымасці новай мюнхенскай змовы. У Еўропе ўсё больш непакояцца з нагоды змены палітыкі ЗША і патэнцыйных перамоваў з Пуціным наконт спынення вайны ва ўкраіне. Ці гатовая Еўропа да сцэнара, у якім Расія атрымлівае перамір'е на выгадных для яе ўмовах і рыхтуецца да новай вайны? Былая міністрка абароны Літвы, дэпутатка Еўрапарламенту Раса Юкневічыене ў інтэрв'ю Белсату выказвае заклапочанасць з нагоды прамовы віцэ-прэзідэнта ЗША Джейды Вэнса на мюнхенскай канферэнцыі. На ейную думку, было памылкаю гаварыць гэтак, цытата, «Звысоку, з найбліжэйшымі саюзнікамі, вучыць іх, нібыта ён пастар». Зрэшты, Юкневічыене бачыць і добрае ў цяперашняй сітуацыі. У Еўропе пачалі ўсведамляць рызыку сыходу ЗША і неабходнасць мацаваць абарону без аглядкі на хаўрусніка за акіянам. Цалкам артыкул чытайце на belsat.eu. Былы палітвязень Сергей Гунь прайшоў праз незаконнае затрыманне і збіццё, несправядлівы вырак у судзе, а таксама катаванне ў турме. Двойчы ён ускрываў сабе вены. Цяпер спадар Сергей у бяспецы і спрабуе нанова наладзіць сваё жыццё. Пазітыўны настрой – гэта неабходнасць для аднаўлення ад псіхалагічных ды фізічных траўмаў, упэўнены Сергей Гунь. Пра гэта, а таксама пра свае мары, цяперашняе жыццё ў Варшаве ды горкія ўспаміны з няволі. Ён расказаў у інтэрв'ю нашым калегам. Чытайце вялікі артыкул на інтэрнэт-старонцы belsat.eu.
Падляскі дуэт «Свада» і «Нічос», які спявае ў тым ліку на падляскай гаворцы, блізкай да літаратурнай беларускай мовы, заняў другое месца ў польскім адборы на Еўрабачанні. Агулам дуэт атрымаў каля чвэрці галасоў, паведамляе інстаграм-старонка Белсату. Перамогу ж здабыла спявачка, якую лічылі фаварыткай букмекеры. Юстына Стачкоўская. «Свада» — гэта Віктор Шчыгел, польска-калумбійскі прадзюсар, які жыве ў Беластоку. «Нічас» — спявачка Ніка Юрчук з Бельску-Падляскага, што недалёка мяжы з Беларуссю. У супольным праекце музыкі адлюстроўваюць культуру Падляшша, спалучаючы сучасныя рытмы з мясцовым фальклорам. Нядаўна Міністэрства інфармацыі Беларусі ўнесла інстаграм-старонку «Свада» ў так званы спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. Лукашенко падпісаў абноўлены закон аб дарожным руху. Цяпер нават 17-гадовыя юнакі змогуць кіраваць колавымі трактарамі і самаходнымі машынамі для сельскай гаспадаркі з рухавіком магутнасцю да 150 конскіх сілаў. Новаўвядзенне перадусім можа сведчыць пра кадравы крызіс у аграрнай галіне. Гэты крок мусіць дапамагчы больш актыўна прыцягваць студэнтаў прафтэхвучэльняў да пасяўных і ўборачных кампаніяў. А ці даверылі б вы 17-гадоваму юнаку кіраваць сельскагаспадарчай тэхнікай? А пытанне дня ад нашых калегаў з YouTube-каналу Белсат Лайф. Гэта былі ўсе навіны, якія падрыхтавалі мае калегі для суботняга выдання. З вамі быў Вітаўт Ціўчык, зычу ўсім добрага вечара.